Жніўня, панядзелак, 20 гадзіна. Вітаю вас у апошні дзень каляндарнага лета. І мы пачынаем гэты дзень беспрэцэдэнтным міжнародным скандалам, якога яшчэ не было ў гісторыі Беларусі. Кіраўніка беларускага касцёла мітрапаліта Тадеуша Кандрусевіча, грамадзяніна нашай краіны, не пусцілі ў Беларусь. Арцыбіскуп вяртаўся з Польшчы, дзе правёў шэраг службаў у розных храмах. Беларускія памежнікі на пераходзе ў Брузгах забаранілі ўезд галоўнаму каталіцкаму іерарху Беларусі. Памежная служба зрабіла гэта без тлумачэння прычыны. Не пустили, и все, больше ничего не ведают. Мне заборонен въезд в Беларусь, так сказали. Больше ничего. Кое-что не ведают. Теперь там Курия там занимается этим у Минску. Больше ничего не могу сказать. Только это могу сказать. Я тут имел набоженство. Вот, уже давно были узгоднены. Вчера бежмованиями, там позавчера так само имел набоженство. Да, это набоженство. Вернулся домой. Сказали, что без комментариев меня не пущают, и все. У 1998 годзе ў Беларусі ўжо здараўся такі дыпламатычны скандал. Александр Лукашенко тады выслаў з краіны дыпламатаў 22 краінаў. Але тое былі замежныя грамадзяне. Гэтым разам, акрамя таго, што гэта дыпламатычны скандал, парушаны і асноўны закон нашай краіны, Канстытуцыя, у якой напісана, што грамадзяніну Рэспублікі Беларусь не можа быць адмоўлена ва ўездзе ў сваю краіну. Гэта канстытуцыйнае права на свабоду перамяшчэння. Можна абмежаваць выезд з краіны, але не пускаць дамоў – гэта нонсэнс. Афіцыйныя прадстаўнікі беларускага касцёла нагадалі, што ў Кандрусевіча няма ніякага грамадзянства, акрамя беларускага. У гэтай выключнай сітуацыі разбірацца будзем разам з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Спадар Віталія, добрый вечар. Распавядзіце, калі ласка, вось як вы ацанілі гэтую навіну, калі прачыталі яе? Ну, конечно, новина это абуральная. Первая реакция, что такую новину, магчыма, варта абмяркоўваць не с политологом, не с палітычным каментатарам, а з людзьмі, якія прадстаўляюць іншую прафесію, бліжэй да медыцыны. Но гэта моя такая заўвага, якая уже апошнія дні можна прымяняць да многіх беларускіх навінаў. Што тычыцца менавіта палітычнага аспекту, то гэта, канешне, як вы правильно заўважылі, абуральнае і непасрэднае парушэнне Канстытуцыі. І, можна сказаць, гэта сведчыць пра тое, што ўлада ўжо не задумваецца пра такія рэчы, парушаюцца правы беларусаў кожны дзень. І раней, хоць прыдумлялі нейкія там закавыкі юрыдычныя, раней прыдумлялі нейкія адгаворкі, то цяпер проста парушаюць правы грамадзян і не даюць ніякіх тлумачэнняў, не даюць нават намёка на тое, з якой нагоды гэта зроблена. Гэта то, што можна ўжо, не я першы, можна ўжо назваць то, што называецца хунтай, калі фактычна дзеянні улады яны з'яўляюцца адкрытым грубым парушэннем усіх законаў, якія наш сама і прымае. Але на што разлічваюць вось улады, якія прымаюць такія рашэнні? Нядаўна на днях літаральна быў зменены мітрапаліт праваслаўнай таксама царквы, ад'ехаў мітрапаліт Павел, на ягонае месца прызначылі новага мітрапаліта Веньяміна. І тут мы бачым, у каталіцкай царкве адбываецца прыблізна тое ж самае. Магчыма, улады нейкім чынам хочуць проста выціснуць галоўнага іерарха каталіцкай царквы. Вы можаце вось прасачыць нейкую логіку ў паводзінах уладаў, чаго яны дамагаюцца такім рашэннем? Ну, я думаю, у дадзеным канкрэтным выпадку гэта перш за ўсё проста рэалізацыя нейкага, можа быць, такого сіюхвіліннага, што называецца, жадання былого прэзідэнта Александра Лукашэнкі, які проста выказаў, напэўна, сваё раздражненне дзеяннямі Тадеуша Кандрусевіча, і, што рабіць, яго падначаленыя кінуліся выконваць, не паспеўшы яму растлумачыць, колькі негатыву прынясе гэтае рашэнне. Мы яшчэ перад выбарамі ўжо адзначалі, што нават падчас выбарчай кампаніі Александр Лукашенко ўжо не імкнецца спадабацца большасці, не імкнецца там выступаць перад умоўна працоўнымі калектывамі
калектывамі, шырокімі народнымі масамі, а галоўны ягоны электарат гэта быў сілавы аспект. Ён выступаў перад рознымі камандамі ОМОНа, арміі і гэтак далей, все дні перад выбарамі. І цяпер мы бачым, што гэта галоўны электарат, на якога ён абапіраецца, калі можна сказаць, электарат Букосі. Але цяпер з'явіўся і новы нейкі выбарнік. Гэта прэзідэнт Путін і в шырокім сэнсе Кремль, в шырокім сэнсе Расія. Я думаю, што Лукашенко такім дзеяннем ён актыўна дае паказаць Кремлю, можа нават Кремлю это асабліва не трэба, але Лукашенко думае, што тым самым ён выкліча нейкія сімпатыі у такіх шавіністычна настроеных, нацыяналістычна настроеных слаёў расійскага грамадства. Глядзіце, я змагаюсь з каталікамі, а каталікі гэта для многіх в Расіі гэта сімвал чагосьці заходняга, гэта Польша для расійскіх там палітолагаў, для расійскіх удзельнікаў розных прапагандысцкіх шоу, гэта нейкі такі вораг, а каталікі это значыць Польша, вораг, які хоча адшчапіць Беларусі, нават там прэтэндуе на беларускія землі, як ужо гаварыў сам Лукашенко. Карацей, такая антыпольская, антыкаталіцкая гістэрыя нагнетаецца, каб па-першае, скажем, адрадзіць нейкія самыя гнюсныя, самыя кепскія пачуцці у грамадзян і Беларусі і Расіі, а па-другое, каб спадабацца тым нацыяналістычным колам у Крэмлі, які зараз павінны падтрымліваць Лукашенко. Спадар Віталь, у нас не шмат часу зусім, але вы можаце прадбачыць зараз міжнародную рэакцыю на такую падзею? Все ж таки Александр Лукашенко праз Ватыкан вельмі шмат разоў ратаваў свой імідж, ездзіў туды і нават дамаўляўся, можна так сказаць, аб зняцці санкцыяў праз святы прэстол. І што зараз, якая будзе рэакцыя? Так, я думаю, в Ватыкане зараз со скрухай, просто с жалем думаюць, навошта мы в свой час прымалі гэтага чалавека, верылі тое, што ён нейкім чынам можа змяніцца. І, думаю, рэакцыя будзе дастаткова рэзкая, паколькі, нейк сучаснай гісторыі Европы, во всяком разе, мы не можам прыгадаць такіх інцыдэнтаў, такіх эпізодаў, каб так ставілася ўлада. Потым, канешне, Ватыкан будзе асцерагацца, што услед за гэтым ёсць яшчэ будуць нейкія крокі да шырэйшага кола каталіцкіх вернікаў Беларусі. Таму, я думаю, рэакцыя будзе самая негатыўная, але відавочна, як я ўжо казаў, што Лукашенко зараз гэта не так важна, ён не думае, што будзе праз месяц, праз два, праз тры, ён не думае, што будзе думаць пра яго беларускі народ і беларускія вернікі каталіцкай канфесіі. Ён думае толькі пра тое, каб Расія запалілася его гэтымі ксенафобскімі дзеяннямі і працянула сваю ваенную руку. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў госцем студыі Белсат. А мы да іншых навінаў. У следчым камітэце не ведаюць, колькі крымінальных справаў завялі па фактах збівання і катаванняў затрыманых грамадзянаў у перыяд з 9 па 12 жніўня. Пра гэта Радыё Свабода заявіў афіцыйны прадстаўнік ведамства Сергей Кабаковіч. Грамадзяне працягваюць звяртацца з заявамі аб цялесных пашкоджаннях пры іх затрыманні супрацоўнікамі праваахоўных органаў і аб атрыманні цялесных пашкоджанняў у месцах часовага ўтрымання. Следчы камітэт у кожным такім выпадку разбіраецца, інфармацыя правяраецца і сістэматызуецца, і будзе дадзеная належная прававая ацэнка. Кабаковіч таксама не ўдакладніў, ці заведзеныя крымінальныя справы па фактах смерцяў Александра Тарайкоўскага і Геннадзя Шутава, якія загінулі падчас мірных акцыяў пратэсту ад выкарыстання сілавікамі светлашумавой гранаты і табельнай зброі. А вось па фактах пагрозы дэпутатам і чыноўнікам следчы камітэт распачаў каля 50 крымінальных справаў. Следчыя цвердзяць, што ў сувязі з працэдурай адклікання народных абраннікаў некаторыя дэпутаты атрымліваюць пагрозы. Напярэдадні падчас вяртання з трэніровак былі затрыманыя футбалісты каманды Крумкачы Сергей Казека ды Павел Расолька. Людзі ў форме амапу затрымлівалі спартоўцаў як нейкіх тэрарыстаў, а пазней збілі іх. Але як гэта бывае ў краіне крывых люстраў, пазней міліцыянты абвінавацілі менавіта Казеку ды Расольку ў нападзе на міліцэйскі аўтамабіль. У выніку Расолька ўсю ноч правёў у ленінскім раус і сёння выйшаў на волю, а Казеку, які быў збіты больш жорстка, сярод ночы яго забрала хуткая дапамога ў кайданках ды пад канвоем. Крымінальную справу ў выніку не завялі, хоць з футбалістамі працаваў адвакат. Таксама была прызначаная судова-медычная экспертыза па факце нанясення ім цялесных пашкоджанняў, і сёння ж праводзіліся следчыя дзеянні. Тым часам у інтэрнэце з'явілася відэа, з якога зразумела, што спартоўцы ні на якіх нападах не ўдзельнічалі і знаходзіліся ў больш як 10 метраў ад эпіцэнтру падзеяў. Глядзіце без каментара.
А ў студыі ўжо з'явіўся наш спартовы аглядальнік Александр Пуціла. Алесь, добрый вечар. Добрый вечер, Игорь. Скажыце, ці федэрацыя футболу нейкім чынам хоць адрэагавала вось на гэтую падзею? Ну, я вам скажу так. Федерация футбола опубликовала частку послания белорусскому народу и национальному сходу, когда Лукашенко выступил 4 жнивня. На наступный день опубликовала информацию с хэштегом «Беларусь не отдадим». То бок федерация подтримала Лукашенко, наплевавши на потребования ФИФА и УЕФА, каб не пересекались футбольные организации и державные организации. А 28 жнивня Базанов разом с такими ж, як сам, принял удел у праволадным велопробегу. И при этом федерация неоднойчы закликала апошнім часам не выказывать на трибунах політычных лозунгаў. То бок з аднаго боку гэта палітыка, з іншага боку гэта ўжо не палітыка. Так вось, калі зараз забараніла федерацыя знаходзіцца на трибунах гледачам, калі быў коронавірус, не забараняла. Зараз, калі палітычныя такія рэчы забараняе, каб яны не выказвалі такія лозунги. Некія лозунги. Да, і такім чынам, зразумела, такая федерацыя не можа. Так вось, зараз, калі забаранілі гледачам на трибунах быць, самі футболісты выказваюць, так азначаюць забітыя галы, то бок гэтая федерацыя ніяк не падтрымае тых, хто раптам трапіўся на мітынгу. Это однозначно. Але чаму? Таму што яны проста праўладныя, яны, не ведаю, нейкім чынам проста залежныя ад улады, ці яны сапраўды шчыра падтрымліваюць Александра Лукашенко? Тут, конечно, все залежит от кіраўніка. Я лічу, что Базанов, лукашист, ён вельмі труслівы. Это маё асаблівае меркаванне. Ён не мужик, ён не особа. Разумееце, ён як бы, ну, аддае ўсяго сябе Лукашенку, трымаецца за Лукашенку, але ведаючы, што Лукашенко неадэкватны. Таму чаму я кажу труслівы, ён і хто іншы падтрымлівае Лукашенко, таму што яны баяцца яго. Лепей, як у адным фільме казаў, памятаеце вядомы эпізод фільма «Место встречи изменить нельзя», размова Ручечника и Жиглова, когда этот сказал, что Ручечник сказал, лучше в клифту лагерном, ну, будем казаць, пасля выбору, пасля того, як Лукашенко сыдзе на лесасекі, чым зараз у Фокса, то бок у Лукашэнкі на пяры, на ножы. Я маю на увазе, што людзі баяцца Лукашенко зараз больш, чым сваей будучыні. І таму Базанаў і іншыя, там, Федэрацыя баскетбола Рыжанкоў, там, Федэрацыя хакея, зараз Баскаў і так далей, яны больш баяцца цяперашняга Лукашенко, таму яны заўсёды будуць падтрымліваць у любым выпадку і адсякаць усялякія палітычныя мотывы. Вы вось узгадалі Баскава. Я бачу кадры, хіба ў Гомлі гэта было, яго асвісталі проста на хакейным нейкім матчы, калі ён выйшаў, яго абвесцілі, яго асвісталі, то бок людзі вось з трыбунаў не падтрымліваюць. Гэта можна сказаць, што гэта масавы рух, ці гэта такія адзінкавыя пакуль выпадкі? Это адназначна масавы рух. Вы бачыце, што Баскаў, бачыла ўся краіна відэа, як Баскаў з гарла п'е бутэлку гарэлкі у машыне, і пасля гэтага становіцца старшынём Федэрацыі хакея Рэспублікі Беларусь. Абсалютная, понимаете, безнравственность, без отсутствует этики, абсолютная не боясь ніякіх дрэнных учынкаў, то бок публічных нават, і зноў хваляванне за тое, каб быць бліжэй да Лукашэнкі. Па якім крытэрыі вось іх прызначаць, вось гэтых кіраўнікоў? Ёсць нейкі крытэрый, акрамя лаяльнасці да Лукашэнкі? Ну, Баскаў, Базанов афіцэр былы, конечно, он будзе падтрымліваць уладу. Дарэчы, акрамя Федэрацыі футбола, гэты хэштэг «Беларусь не аддадзім» надрукавала яшчэ Беларуская федэрацыя баскетбола, там Рыжанкоў таксама лукашыст. Беларуская федэрацыя хакея, і што мне цікава, ўсё ж такі гандбольны клуб СКА Менск. Там маладыя хлопцы, яны не могуць падтрымаць Лукашенко. Ну, відаць, пад ціскам Хрэніна гандбольны клуб СКА Менск армейскі падтрымаў Лукашенко. Таму, конечно, усе будуць рабіць, ну, я маю на увазе функцыянеры, каб затрымацца на гэтай пасадзе. Я толькі не разумею, людзі зараз не столькі маюць жаданне пакінуць свой высокі заробак, пасады, званні, колькі баяцца, проста баяцца Лукашенко, каб не апынуцца зараз ні ў турме, ці, дай Бог жа, захаваць сваё жыццё. Дзякую вам вялікі за гэты расповед і кароткую такую экскурсу ў свет спорту, беларускага палітычнага спорту. На жаль, Александр Пуціла быў госцем у студыі, наш спартовы аглядальнік. А, дарэчы, спартовыя самыя чыноўнікі маўчаць, як набраўшы вады ў рот. Самыя спартоўцы рэагуюць на тое, што адбываецца ў нашай краіне. Вось напярэдадні некалькі сотняў атлетаў напісалі зварот да беларускіх уладаў, сярод іх і вядомы беларускі баскетбаліст Ягор Мешчаракоў. Мой калега Дмітрый Суханович сустрэўся з ім, каб запытацца пра падрабязнасці гэтага звароту. 300 спартоўцаў, ну, экспартанцаў падпісалі адкрыты ліст да ўрада, да прэзідэнта. Таксама і вы паставілі свой подпіс. Патлумачце, чаму, як? Здесь все очень просто. Все адекватные люди, которые десятилетиями играли за страну, когда на груди было написано «Беларусь», мы все всегда чувствовали, что мы не играем за свое имя, да? Мы играем за нашу страну, за Беларусь. И
в такой ситуации ты просто не можешь молчать. Ты занимаешь конкретную гражданскую позицию. Хотя я знаю, что многим сложно эту позицию занять. Все-таки есть еще страх присутствует у многих в глазах. Но страх — это иллюзия на самом деле. Потому что нас делают не зарплаты, нас делают не какие-то материальные вещи. А нас, как личностей, людей, спортсменов, неважно кого, формируют наши поступки. Поэтому я горжусь теми, кто подписал. Я ни в коем случае, ни в коем разе не осуждаю тех, кто пока не подписал. Но я вижу, что наша нация начинает созревать и понимать, что происходит. Ну вось па гэтым спісе некаторыя спартоўцы, які яго падпісалі, адчуваюць ціск з боку спартовых функцыянераў. Ці адчувалі вы на сабе гэта, ці у вас пакуль усё нормально? Ну, пока никакого давления не было. Надеюсь, и не будет. Ну, а если будет, ну, как я уже сказал, это моя гражданская позиция. Есть базовые вещи, базовые свободы, которые прописаны в Конституции. И у нас должно быть верховенство этого закона, когда у нас есть свобода собраний, свобода мысли, выражения. Заметьте, что многотысячные марши, которые были в Минске и в других городах, люди после себя оставляют город практически лучше даже, чем он был. И мне кажется, мы начали чувствовать какую-то солидарность и гордость за нашу нацию, за то, как народ сплотился после событий, которые случились после выборов. Мы видим марши солидарности женщин с цветами, видим семьи, многотысячные митинги, да, по воскресеньям. И это не может не радовать всех белорусов, у которых, как говорится, болит сердце за краину, у всех ощущение праздника и ощущение надвигающихся перемен. А ось хотел задать такое питание про... Пожалуйста, извините. Да. Вы имеете Снимай. аккредитацию? Вот Снимай. здесь вот? А что, в смысле Нет, аккредитация? не надо. У нас определенные аккредитованные компании, которые могут снимать на территории БГУ. Мы Я по закону имею право снимать в городе Минске, где захочу. Прочитайте закон Республики Беларусь. Я ж вас не снимаю. Причем здесь это на фоне стадиона. А стадион нельзя снимать? Ну, как сказано, что на территории БГУ. Мы не на территории, мы вот там территория. Но мы же не на стадионе. Мы через 10 минут уйдем. Спасибо. Ну, ось так. Мы працуем у нашей краіне. Ну і пытанне такое я хотел задать. Ось вы казали, что шмат тысячны натоўп выходзіць на плошчы, вуліцы сваіх гарадоў. І ну, ось калі праходзяць затрыманні, як можа быць такое ў дэмакратычнай стране? Ну, затрымаў ты, ну навошта ось гэта ось збіццё, якое праходзіць? На ваш погляд, як такое можа быць? Это не укладывается в голове у нормального человека. И я думаю, даже те, кто это делал, они много раз об этом пожалели, потому что это не поведение человека, да, в 21 веке. Тем более, я повторюсь, что протесты все мирные, и это ни в какие рамки не входит. То есть поэтому мы, наверное, и должны продолжать эти мирные протесты, чтобы наконец-то весь мир и вся страна увидела, что какие адекватные, хорошие, мирные и культурные люди, белорусы, которые просят одного, просят, чтобы они были услышаны и чтобы их свобода слова не попиралась. Ну і напрыканцы такое пытанне, вось спорт, эканоміка, палітыка, грамадства. Што патрэбна зрабіць, каб уся наша нацыя аб'ядналася? Мне хочется верить, что вот эти вот события августа 2020 года, они послужат таким толчком к тому, чтобы нация наконец-то объединилась. И я хочу еще сказать, что не надо сейчас делить на бело-красно-белых или красно-зеленых, как нас пытаются поссорить. У нас совершенно такое моногамное, адекватное общество. Недаром все любят в Беларуси приезжать и отмечают, что чувствуют себя по-другому. Поверьте, я общался со многими иностранцами по ходу своей профессиональной деятельности. Поэтому у нас прекрасный имидж страны, прекрасный имидж народа, который очень свободолюбив и очень адекватен, культурен. И я очень надеюсь, что так и продолжится, что нас эти события только закалят и сделают сильнее.
и все поменяется к лучшему все-таки. Дякую вялікі. Мы размаўлялі з Ягорам Мешчараковым, намеснікам старшыні Беларускай федэрацыі баскетбола, ну і нашым легендарным баскетбалістам. Дмітрий Суханович, Белсат. Вось як бачым, Александр Лукашенко губляе давер спартоўцаў, губляе давер таксама каталіцкіх вернікаў. Але ці ёсць нейкія умовы, пры якіх кіраўнік краіны хоць нейкім чынам можа вярнуць гэты давер да сябе і людзей давера, якія расчараваліся ў ягоных дзеяннях. І вось калі так, то што ён бы павінен для гэтага быў бы зрабіць? Давайте паслухаем адказы жыхароў сталіцы. Я думаю, что он должен уйти. Простить, наверное, может быть, бы и сможем. Ну, как бы Бог сказал, все прощать это, но доверия или что-то подобное уже не будет. Поэтому тут только один у него выход. Просто спокойно куда-нибудь уйти и дать нам самим, наконец, решить свою судьбу. Все должны нести ответственность, поэтому в том числе, мне кажется, самые высшие эшелоны власти должны тоже понести какую-то ответственность. Но иначе прощения от большей части населения просто не дождаться. Отставку добровольно. Есть вещи, наверное, которые уже не вернешь. Всегда можно что-то вернуть. Доверие можно вернуть, надо действовать только. Как правильно действовать надо, во благо народа. Ну, по крайней мере, поговорить с людьми. Попробовать. Вот я же говорю, другого варианта нет. Уже, к сожалению, да, он уже сделал все, чтобы потерять это доверие. Это уже крайне сложно будет ему вообще хоть что-то сделать, чтобы вернуть. Да без него уже разберемся так. Ну, бесполезно. Последнее действие, если раньше я всегда за него голосовал, он мне нравился как хозяйственник, то все. Буквально за последних несколько месяцев ушло все доверие. І, дарэчы, не апошняя віна ў тым, што даверу больш няма, ляжыць на рэпрэсіўных практыках, якія пашырыліся да небывалых па беларускіх маштабах памераў. Дзясяткі тысячаў людзей наўпрост сутыкнуліся з сістэмай, дзе літара закону больш нічога не значыць, а базавыя правы грамадзянаў татальна ігнаруюцца. Прычым ігнаруюцца людзьмі, якія атрымліваюць заробкі за тое, каб пільнаваць выкананне гэтых законаў. Пра маштаб рэпрэсіяў запытаемся ў Наталі Сацукевіч з праваабарончага цэнтру «Вясна». Спадарня Наталя, добрый вечар. Прывітанне. Вось хацеў бы вас запытацца, як бы вы ахарактарызавалі вось тое, што адбываецца зараз у Беларусі ў галіне правоў чалавека вось за апошнія 2-3 месяцы? Канешне, з пачаткам выбарчага перыяду мы чакалі, што узрасце ўзровень рэпрэсій і павялічыцца колькасць рэпрэсаваных людзей, колькасць парушэнняў правоў чалавека. Але, канешне, такога маштабу ніхто не чакаў і не мог прадказаць. Мы адзначаем відавочнае пагаршэнне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. Яно стала амаль катастрафічным. Як мы памятаем, пасля затрымання 9-12 жніўня мелі месца масавыя акты масавых парушэнняў правоў чалавека, катаванні. Я нагадаю, што свабода ад катаванняў гэта абсалютнае права чалавека, яно не можа быць парушана ні пры якіх умовах. А мы бачылі, што тысячы людзей у Менску і па ўсёй Беларусі былі проста катаваныя, пабітыя і збітыя супрацоўнікамі праваахоўных органаў. Скажыце, у вас ёсць нейкая статыстыка? Ну, умоўна, вось я разумею, што вельмі цяжка зараз поўныя вынікі зрабіць, але хаця б такая вось часовая статыстыка па колькасці людзей пацярпелых, колькасці тых, хто патрапіў за краты, быў затрыманы. Вельмі складана зараз казаць пра дакладныя лічбы, тому што яны вельмі хутка мяняюцца. Напрыклад, калі мы паглядзім затрыманні учора, у нас ёсць спіс не менш чым за 131 чалавек затрыманых толькі ў Менску падчас мірных акцый пратэсту. Таксама былі затрыманні Жодзіна, Пінску, Воршы, Магілёве, Гародні, Рэчыцы, Горкі, Слуцк, Гомель, Бабруйск, Брэст. Ну, амаль любы горад Беларусі, калі ўзяць, вы пабачыце, што там былі затрыманні, звязаныя з удзелам людзей у мірных сходах і актамі выказвання людзьмі меркаванняў. Калі мы паглядзім, напрыклад, на людзей затрыманых вось апошнія дні, там 28, 29, 30, мы адсочваем сёння больш за 200 судоў па ўсёй Беларусі. І таксама гэта амаль усе людзі, якіх судзяць за парушэнне артыкула 23-34 Кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях, то бок удзел у масавых мерапрыемствах.
І частка людзей атрымлівае штрафы, частка адміністрацыйныя арышты. А вось вам, уласна праваабаронцам, калі параўноўваць атмасферу вашай працы да папярэдніх гадоў, стала складаней працаваць, лягчэй, вы адчуваеце нейкую падтрымку ці наадварот яе не хапае? Тут вельмі шмат аспектаў, канешне. Па-першае, мы адзначаем вялікі рост колькасці зваротаў у праваабарончай арганізацыі ўсей, у нашай прыватнасці, але пры гэтым мы адзначаем, па-першае, да, развіццё тэхналогій, людзі звяртаюцца ўжо не толькі па дротавым тэлефоне, гэта было, напрыклад, 20 гадоў таму, але мы задзейнічаем іншыя каналы сувязі, ты ж месенджеры, і таксама маем магчымасць больш хутка атрымліваць інфармацыю, больш хутка дапамагаць людзям, да, у гэтым ёсць плюсы таксама. Але, як мы ведаем, беларускія ўлады спрабуюць змагацца з інтэрнэтам, распаўсюдам інфармацыі праз інтэрнэт, адключаюць яго, зменшаюць пропускную способнасць інтэрнэта. Это ўсё, канешне, дрэнна адбіваецца. Бо я нагадаю, што інфармацыя аб тым, што адбываецца ў Беларусі, аб колькасці затрыманых, як яны былі затрыманы, збіты, дзеянні міліцыі, ўсё гэта вельмі важная і каштоўная інфармацыя, яна важна як для беларускага грамадства, так і для міжнароднай супольнасці. Яна паказвае тое, што адбываецца, да, рэальную карціну, якую, на жаль, напрыклад, па беларускаму тэлебачанню дзяржаўнаму людзям не паказваюць. Таксама хочу адзначыць у сувязі з доступам да інфармацыі, гэта апошняга тыдня затрымання і пазбаўлення акрэдытацыі журналістаў замежных выданняў і ці тых, якія працуюць замежнымі выданнямі. Это, канешне, таксама велічэзныя з боку дзяржавы акты і спробы пазбавіць людзей інфармацыі і перакрыць гэтыя каналы вельмі важнай інфармацыі, каб людзі маглі таксама працягваць рэалізоўваць свае правы. Яшчэ хочу адзначыць, што, канешне, разам з ростам колькасці зваротаў мы бачым вялікую колькасць людзей, якія нам дапамагаюць. І гэта вельмі розная дапамога. Да? Людзі ахвяруюць і сваім часам, сваімі магчымасцямі, нейкімі рэсурсамі. Яны дапамагаюць нам як арганізацыя, але, канешне, зразумела, што гэта дапамога ідзе людзям. Напрыклад, у нас зараз валанцёры і валанцёркі нам актыўна дапамагаюць на тэлефонах гарячай лініі вясны, на якую звяртаюцца людзі, кансультуюць іх, прымаюць звароты, распавядаюць, што рабіць. Бо, напрыклад, зараз пад рэпрэсіі трапіла шмат людзей, якія з гэтым не сутыкаліся. Яны да гэтага часу не ведалі, што такое суды, што такое ІЧУ, ЦИП, дзе знаходзіцца акрэсціна, што можна перадаваць у перадачах і гэтак далей. Эта інфармацыя вельмі каштоўная, і яна падтрымлівае людзей родных, дапамагае Спадарня Наталя, на жаль, гэта інфармацыя у сённяшняй Беларусі патрэбна, але калі б у нас было крышачку іншае, лепшае грамадства, то такая інфармацыя нікому бы і не спатрэбілася. Дзякую вам вялікі за гэты каментар. Наталья Сацукевіч з праваабарончага цэнтру «Вясна» была з намі на сувязі. І вось, падсумоўваючы ўсё тое, што вы толькі што пачулі, чарговы прыклад, калі чалавек у пагонах не вытрымаў беларускага беззаконня і больш не выйшаў на працу. Намеснік начальніка ізалятара часовага ўтрымання ў віцебскім аблвыканкаме майор Сергей Каўрыга напісаў у сваім фейсбуку: «Служыць бы рады, прыслужвацца моташна. Гонар маю». Афіцэр распавёў, што першыя дні пасля выбараў да яго ў ізалятар патрапіў ягоны былы камандзір, палкоўнік міліцыі Сергей Михасёў. Паслухайце сведчанне. Принял решение, осознанное решение, уволиться из органов внутренних дел. Значит, чем было мотивировано это решение? Мотивировано было тем, что я считаю, что в первую очередь мы, юристы, правоохранители, должны руководствоваться нормами права и соблюдать их в полном объеме. Но сейчас зачастую бывают такие ситуации, что как-то очень трудно смотреть на происходящие вещи, особенно в крупных городах, в Минске. Вот. И, что говорить, и, собственно говоря, и в Витебске, когда по каким-то непонятным причинам в ВВС оказываются уважаемые полковники, пенсионеры уже отставные. Вот. И, лично мне непонятно, что они там делали в камерах.
То есть, ну, понимаете, да, бывший замначальника УД Сергей Иванович Михасев, это бывший начальник, уважаемый человек, грамотный юрист и все. И когда я его вижу сидящим в ВВС, ну, это возникает такое состояние когнитивного диссонанса. Вот. Поэтому мне как бы непонятно, за что он там сидел. Вот, значит, ну, в настоящий момент до окончания контракта мне осталось служить 5 месяцев осталось, но больше я уже служить не могу. Поэтому, несмотря на то, что придется возвращать эти контрактные деньги, после моего размещения в интернете соответствующей информации, ну, начались соответствующие меры со стороны отдельных там модернаторов групп, ну, скажем так, системы органов внутренних дел. И вот они, в принципе, знают, про что они там писали. Я бы попросил их в следующий раз, когда они будут такие посты выкладывать обо мне, о Михасеве, уважаемом полковнике, то я им не рекомендую не забывать об ответственности за распространение клеветы, оскорблений и прочего. Ну так, чтобы они услышали уже. Меня уже там пьяницей объявили. А Михасева обвинили, что он вырастил такого офицера, как я. Ну, такой немножко примитивизм, конечно, я бы сказал. Более но я вам скажу так, что это совокупность факторов. Совокупность факторов. Просто, когда ты своими глазами созерцаешь это вот нарушение закона, да, которое, когда там верховенства права никакого нету, но это весьма неприятно. Еще раз повторяю, когда задерживают уважаемых людей, непонятно за что. Как мне Сергей Иванович пояснял, он просто шел там мимо. Как он мог оказаться в УВС, за что он оказался. Сотрудники Шаниши боятся где-то свое мнение высказать, действующие сотрудники. Ну, теоретически предположить, можно было, что сюда какие-нибудь там и засланные казачки могли приехать. История знает много примеров всяких таких событий. Теоретически можно предположить, но у меня такой информации нет. Кто там приезжал, кто не приезжал, поэтому я, ну, за ИВС я могу сказать, что там обеспечивался законность и порядок. Что происходило в Минске. Ваше отношение к тому, что происходило в Минске первые 3 дня после выборов? Вот вы читали же эти новости, видели, наверное, в интернете? Ну, читал, видел. Ну, я, понимаете, как вам сформулировать мысль? Просто милиционеры, это же тоже граждане нашего государства. Ну, очевидно, были какие-то соответствующие приказы для того, чтобы поступать так или иначе, скажем так. Ну, поэтому, ну, когда мне это показали, там я увидел, ну, я прямо там глазам своим не поверил, потому что, ну, в Витебске же такого не было. Ну, в Витебске все было так, ну, в рамках законодательства. Поэтому тут, чтобы меня не обвинили потом в каком-то там измышлениях, там, я, ну, за Минск я не могу ничего говорить. То, что я знаю, то, что я видел, я могу сказать. У нас все законно было. Ну, как все? Ну, во всяком случае, никто не бил людей в ВВС. Вопрос в том, что как они туда попадали, это такой вопрос. Понимаете, да? Кто и по каким причинам составлял у них протоколы. И, ну, как бы, допустим, вот в порядочности, допустим, Сергея Ивановича Михасева мне сомневаться не приходится. Поэтому, ну, я ему склонен верить. Тем более, это так неприятно. Я его видел потом, задерживали его бывшие подчиненные сотрудники. А мы працягваем наш эфир навінамі пра Беларусь, але якія прыйшлі да нас з-па-за межаў нашай краіны. І з порцыяў гэтых навінаў ужо ў студыю прыйшла Аліна Коўшык. Аліна, вітаю цябе. Вітаю, Ігора. Я адразу пачну агляд, які падрыхтавала для вас, шановныя гледачы. Экс-кандыдатка ў прэзідэнты Беларусі і нацыянальная лідарка Святлана Ціханаўская ў пачатку верасня плануе выступіць з дакладам на найбуйнейшых сусветных палітычных пляцоўках. А менавіта 4 верасня з дакладам у Радзе бяспекі ААН, а затым 8 верасня ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. А тым часам Александр Лукашенко і Владзімір Пуцін дамовіліся сустрэцца цягам 2 бліжэйшых тыдняў у Маскве.
А таму градус напружання ў тэме Беларусі і Расіі. Пракаментаваць галоўныя падзеі ў нашай краіне я папрасіла Дэвіда Крэмера, дырэктара Freedom House. Мы заўважаем інтэнсіфікацыю неадэкватных словаў Лукашэнкі, які кажа пра пагрозу з боку НАТО, пра ядравую зброю і F-16 і іншыя рэчы, пазбаўленыя сэнсу. Гэта паказвае, што ён усё болей губляе раўнавагу і сувязь з рэальнасцю. З аднаго боку, вельмі смелая і натхняльная гісторыя беларускага народу, а з другога непакоючыя сігналы ідуць з усходу, з Крамля. Але я спадзяюся, што Масква зразумее, што пратэсты накіраваныя не супраць Расіі і не накіраваныя на захад. Іх сэнс у тым, каб скончыць праўленне Александра Лукашэнкі і збудаваць лепшае будучае для беларусаў. І гэтую справу кожны павінен падтрымліваць. Давайте скажем прямо, расейцы ўжо ў Беларусі. Мы бачылі некалькі самалётаў ФСБ, якія прыляталі ў Беларусь разам з крамлёўскімі дарадцамі. Мы бачылі расійскіх вядоўцаў і іншых працаўнікоў тэлебачання, якімі замянілі беларускіх журналістаў, што звольніліся на знак пратэсту. А таму ўжо зараз відавочны моцны расійскі ўплыў і прысутнасць у Беларусі. Ці магчымыя рухі на мяжы, цяжка сказаць, але гэта было б вельмі неабачліва з боку Крамля. Уварванне і ўмяшанне ва ўнутраныя справы Беларусі такія крокі змянілі б Беларусь, Украіну цалкам апазіцыйную да Расіі. Беларусь, якая зараз хоча захаваць добрыя адносіны з Расіяй, а не стаць ейным ворагам. Салідарнасць, якая цвёрда стаіць ля свабоды і правоў чалавека, падтрымлівае пратэстуючых беларусаў. Прэзідэнт суседняй Польшчы Анджэй Дуда прамовіў гэтыя словы ў Гданьску падчас святкавання 40-годдзя жнівеньскіх дамоўленасцяў і стварэння незалежнага прафсаюза «Салідарнасць» у Польшчы. Салідарнасць, якая цвёрда адстойвае свабоду і правы чалавека ды працоўных, не змянілася. Гэта паказвае стаўленне прафсаюзу «Салідарнасць» да беларускага грамадства. Дзякуй за такое стаўленне і дапамогу ў пратэстах, якія цяпер адбываюцца ў Беларусі, за чаканне годнасці да таго, на чым вырасла салідарнасць і што для яе такое каштоўнае. Я рады, што салідарнасць працягвае існаваць. Дзякуй за братэрства, за дапамогу і фінансавую, і рэчавую для тых, каму яна цяпер патрэбная. Жыве Беларусь! Хочацца выгукнуць і гукаць, і салідарнасць гукае з намі. Візіт прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнку ў Рыгу, які планаваўся яшчэ ў красавіку, зняты з парадку дня. Пра гэта ў панядзелак заявіў у інтэрв'ю карэспандэнту ТАСС кіраўнік МЗС Латвіі Эдгар Рынкевіч. Афіцыйны візіт прэзідэнта, які планаваўся на пачатак красавіка, быў адкладзены ў сувязі з распаўсюджваннем каранавіруснай інфекцыі, меўся адбыцца ў найбліжэйшы час, аднак пасля прэзідэнцкіх выбараў Беларусі у канцылярыі кіраўніка латвійскай дзяржавы паведамілі, што канкрэтных планаў адносна новай даты афіцыйнага візіту Лукашэнкі ў Рыгу пакуль няма. З прычын апошніх падзеяў у Беларусі і таго, што Латвія ды іншыя краіны ЕС не прызнаюць вынікі выбараў, візіт немагчымы і зняты з парадку дня. Вось такое паведамленне на падставе рашэння Кабінета міністраў Латвіі, а таксама па ўзгадненні з міністэрствамі замежных справаў Эстоніі і Літвы. Міністр замежных справаў Латвіі Эдгар Рынкевіч прыняў рашэнне аб накладанні бестэрміновай забароны на ўезд 30 беларускім чыноўнікам, улічваючы Александра Лукашэнку. Сваімі дзеяннямі яны арганізавалі і падтрымалі фальсіфікацыю прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня і наступнае гвалтоўнае падаўленне мірных пратэстаў, гаворыцца ў тлумачэнні МЗС Латвіі. Хто ў гэтым спісе? Назаву некалькі самых вядомых прозвішчаў. Гэта Александр Лукашенко, таксама ягоны сын, Віктор Лукашенко, памочнік прэзідэнта Беларусі па нацыянальнай бяспецы, член Савета бяспекі Беларусі. Ігор Сергіенка, кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Беларусі, Максім Рыжанкоў, гэта першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Беларусі Лідзія Ярмошына, старшыня ЦВК Беларусі, Александр Канюк, генпракурор, Юрый Караеў, кіраўнік МУС, Андрэй Раўкоў, дзяржсакратар Савета бяспекі ды іншыя. Адначасова ідзе ўзгадненне еўрапейскіх санкцый для прадстаўнікоў беларускага рэжыму, якія маюць быць больш магутнымі ў юрыдычным вымярэнні, і яны прадугледжваюць забарону на ўезд у шэнгенскую зону і таксама замарожванне іхных банкаўскіх рахункаў. А міністр замежных справаў Літвы Лінас Лінкевічус адзначыў, што міністры еўразвяза
ужо падтрымалі яго ідэю стварыць фонд дапамогі ахвярам рэжыму Александра Лукашэнкі. А Еўракамісія пастанавіла вылучыць на гэта 2 мільёна 400 тысячаў еўра. Нямала. Увесь свет сочыць не толькі за падзеямі ў нашай краіне, але і малююць нашыя падзеі. Вашай увазе самыя яскравыя карыкатуры пра Беларусь, беларусаў і Лукашэнку. Учора з днём народзінам дыктатара Александра Лукашэнку павіншавала ажно 21 асоба. Гэта Владимир Путин, Касым Жомарт Токаев, Эмомали Рахмон, Си Цзиньпинь, Николяс Мадуро, Ильхам Алиев, Гурбанғулы Бердымухамедов, а таксама Нурсултан Назарбаев, Геннадий Зюганов, Алина Кабаева, Михаил Мишустин. Уяўляеш сабе, які уплывовы спіс. Так, самае смешнае там напрыканцы было гэтага спісу, это Нікас Сафронаў. Таксама яны дадалі. Я калі прачытаў, мяне проста адразу смех... згадаў, напэўна, малюнак, карціну, якую намаляваў Нікас Сафронаў. Не, я не узгадываў малюнак, мяне проста разабраў смех, таму што я думаю, ну калі яны ўжо туды Нікаса Сафронава запіхнулі, то сапраўды зусім усё дрэнна з віншаваннямі. Так, я нагадаю нашым гледачам, што Нікас Сафронаў намаляваў Александра Лукашэнку ў касцюме Францыска Скарыны. Гэта было хіба адна з такіх вядомых яго працу, з якой, ну, крыху пасміхаліся людзі, якія ведаюць нашу гісторыю. А тым часам вельмі асаблівыя віншаванні дасылалі Александру Лукашэнку і беларусы з-за мяжы. Бо акцыі салідарнасці прайшлі ў шматлікіх гарадах ва ўсім свеце. Мы з вам пакажам кадры з Нямецчыны, Аўстраліі, Канады і ЗША. А я на гэтым хачу з вамі развітацца. Пабачымся заўтра. Верить можем! Пераможем! Верить можем! Пераможем! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Уходи! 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 Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Живе Беларусь! Нам рихтують прем'єру, цілком чужого шоу. Нічого не спинить ідею, час якої прийшов. Герої серце палять яскраво і полем'я в руки беруть.
Дзякуем яшчэ раз Аліне Коўшык за гэты агляд міжнародных навінаў. Як бачым, увесь свет падтрымлівае Беларусь. І, уласна, у яе вяртаемся. Паўгадзіны таму ў Менску распачалася сустрэча асноўнага складу каардынацыйнай рады. Удзельнікі меліся падвесці вынікі працы і вызначыць накірункі далейшых дзеянняў. На месцы працуе моя калега Галіна Абакунчык. Галіна, добрый вечар, перадаю слова. Добрый вечер. Сапраўды зараз адбываецца паседжанне каардынацыйнай рады ўжо перад журналістамі, бо само пашыранае паседжанне ўжо закончылася крыху раней. Гэткім чынам падводзілі вынікі таго, што адбываецца і тое, што плануецца рабіць. І першае, што сказалі чальцы прэзідыума, па-першае, іх было толькі трое. Гэта быў Павел Латушка, Максим Знак і Марія Калеснікова. І яны патлумачылі, чаму. Светлана Алексеевич попросила прабачэння, што не можа прысутнічаць па стану здароўя, а Ольга Кавалькова і Сергей Дэлеўскі толькі ў чацвер змогуць далучыцца, паколькі адбываюць адміністрацыйны арышт, і прэзідыум выказаў занепакоенасць, што да іх не былі дапушчаны адвакаты. Яны таксама падкрэслілі тое, што стратэгія, якая была выпрацавана яшчэ раней, яна спраўджваецца, а стратэгія менавіта змусіць улады пайсці на дыялог. Не гвалтоўным шляхам, а шляхам перамоваў вырашаць той палітычны крызіс, які ёсць зараз у краіне. І Марія Калеснікова падкрэсліла, што незважаючы на тое, што улады пакуль што стаяць на сваім, але ўжо ў іхнім лексіконе з'яўляюцца такія словы, як перамовы, мы не пойдзем на перамовы, а раней нават не было і такога. І ў гэтым сэнсе, што мы цярпелівыя, мы дачакаемся, стратэгія правільная. Адзінае, што яшчэ дадам, што ў каардынацыйную раду ўжо залічаныя 4000 чалавек і яшчэ пададзена заяў 10 000 чалавек. Это вот так людзі адклікнуліся на заклік далучацца да гэтай працы. Ну і далей ўжо Павел Латушка таксама ўзяў слова адносна стратэгіі услед за Марыяй Калеснікавай і дадаў, што каардынацыйную раду папракаюць, асабліва ўлады з боку ўладаў, што яна нелегітымная, што распачатая крымінальная справа аб захопе ўлады і так далей. І таму чальцы гэтай рады прымаюць такое рашэнне, што трэба пераходзіць у такую набываць статус руха, такі грамадскі рух, які быў бы аформлены, юрыдычна зацверджаны, і гэты грамадскі рух быў бы такой юрыдычнай адзінкай, якая мела паўнавартасныя магчымасці і правы весці перамовы з уладамі па вырашэнню крызіса. І яшчэ Павел Латушка дадаў, што улада сама піша сцэнар і сама робіць стратэгію дзеянняў грамадства і каардынацыйнай рады ў тым сэнсе, што у Беларусі вельмі сур'ёзны палітычны крызіс. Беларусі фактычна не ўспрымаюць на міжнароднай арэне, паколькі не прызнаюць легітымным дзейнага кіраўніка. І, акрамя таго, у Беларусі вельмі сур'ёзны эканамічны крызіс, унутраны крызіс і знешні таксама. Галіна, дзякуй вялікі за тое, што працуеш там, распавядаеш пра тое, што адбываецца. Добрага табе вечара. Вось якраз наша калега Галіна Абакунчык узгадала пра эканамічны крызіс, і ад палітыкі перайдзем да беларускай эканомікі, дзе назіраецца шэраг негатыўных працэсаў, якія могуць прывесці да пагаршэння дабрабыту нашых грамадзянаў. І, уласна, пра гэта пагаворым з эканамістам Сергеем Жбанавым. Спадар Сергей, добрый вечар. Яшчэ хіба што няма ў нас на сувязі спадара. Спадар Сергей, добрый вечар. Ці чуеце мяне? Слышу, хорошо. Добрый вам вечар. Не так даўно мы з вами размаўлялі ў гэтай жа студыі і размаўлялі якраз, пачалі нашу размову з курсаў валютаў, і тады беларускі рубель губляў да асноўных усіх міжнародных валютаў, а сёння ён крышачку нават адыграў. Вось на вашу думку, ці гэта азначае, што мы прайшлі дно і нейкім чынам ідзем да стабілізацыі, можа нават нейкага росту? Ну, мы узнаем об этом как минимум завтра, но не сегодня. Почему? Потому что сегодня нефть росла в моменте
И, естественно, в этой связи российский рубль немного окреп по отношению к двум ключевым валютам. И, соответственно, отреагировал наш белорусский собрат, потому что он у нас, как известно, наполовину, на 50% в своей корзине привязан к российскому рублю. Поэтому, когда мы сегодня уже видим, что вечером нефть припала до $45 за бочку, то что будет завтра, и мы сразу с вами увидим, был ли это моментный успех или это тренд намечающийся. Але ці беларускія ўлады нейкім чынам, вось расійскія ўлады калісьці стасавалі такі метад валютных інтэрвенцыяў, яны выкупалі просто, прадавалі, значыцца, валюту. Ці беларускія ўлады нейкім такім жа падобным чынам могуць дзеяць зараз на валютным рынку, каб просто збіць вось гэтую паніку першасную? Могут, но все дело в том, что у нас и объемы интервенции засекречены, но в любом случае мы с вами увидим через ближайшие 4-5 дней, через статистику о динамике золотовалютных резервов Нацбанка, во что нам обошлись эксперименты, так скажем, вот, и все эти политические, так сказать, катавасии в течение августа. То есть мы уже в начале сентября немного узнаем косвенным, так скажем, образом, что произошло. Но самое главное, самое, что, в общем-то, я бы хотел обратить на это внимание, что даже если вот эти вот меры, как сегодня мы узнали, что банки массово просто прекращают кредитование, и понятно, что они это делают ради стабилизации курса валюты, но это же, как известно, идет вразрез с нашей главной целевой установкой. Вот. Когда наш вождь говорит, что нам нужно стимулировать развитие экономики, а если мы сокращаем кредитование, несмотря на то, что мы до этого, Нацбанк в частности, снижал ставку рефинансирования ради того, чтобы активизировать это же самое кредитование, то получается, что мы сталкиваемся с обратной стороной медали. То есть мы буквально и без того экономика, которая испытывает разного вида трудности, она еще, получается, через эту самую борьбу с девальвацией, она опять загоняется в угол. Так, спадар Сергей, вось можа наши гледачы не ведаюць, вы, конечно ж, ведаеце, Белстат публікуе заўсёды статыстыку па сярэднім заробку ў Беларусі і публікуе яе са спазненнем, таму што патрэбны час, каб яе нейкім чынам апрацаваць. І вось была апублікавана на днях статыстыка па сярэдніх заробках у Беларусі за чэрвень-ліпень, і аказалася, што сярэдні заробак у Беларусі знізіўся. З чым вось гэта можа быць звязана? Ці мы не пабачым, што пазней у жніўні пад выбары ён крышачку падняўся, таму што Александр Лукашенко ставіў задачу павышэння заробкаў, аднак перад выбарамі, як статыстычна, мы бачым, усё ж такі не ўдалося нарошчваць іх увесь час, а нават было падзенне. Ну, знаете, может быть, оно и к лучшему, что не удалось. Потому что и так, и без того эти заработки, они были подняты так, что они давно уже опережают там, порядка на 8% производительность труда. То есть это нарушает все мыслимые экономические каноны. И слава богу, что она не растет. Ну, конечно, вряд ли это население обрадует. Ну, я думаю, что это, собственно, одна из причин, как ее называли, это, главное, может быть, и основная причина, с чего, собственно, начались, так сказать, ну, скажем, даже не сами эти все беспорядки, а, собственно, народ просто проголосовал не рублем, а вот своими мыслями о рубле. Понимаете, что, ну, надоело, что, ну сколько можно, одни разговоры, ими же сыт не будешь. Нужна же какая-то динамика. Причем такая, чтобы уверенная, и всем было ясно, даже самому, как говорится, человеку далекому от экономики, как науки, ну, он почувствовал бы, что действительно что-то все растет, а не что по телевизору нам рассказывали, как наполняется холодильник. Ну і вось пра эканамічныя яшчэ перспектывы Беларусі. Так, некаторыя тэлеграм-каналы даволі уплывовыя ў Беларусі. Напэўна, самы масавы тэлеграм-канал, самы папулярны, публікуе заклік да байкоту працоўнага, які павінен пачацца заўтра. Нават заклікаюць прыватныя прадпрыемствы, каб яны зачыніліся, наёмных супрацоўнікаў, каб яны ўзялі вольныя дні. Ці гэта можа нейкім чынам адбіцца таксама на стане беларускай гаспадаркі? Ці для уладаў беларускіх гэта таксама небяспечны тренд, вось такія заклікі і магчымы імаверны такі байкот?
Ну, безусловно, это, конечно, скажется. Но я еще раз говорю, когда получается, что с одной стороны кто-то собирается там бастовать, там кто-то не собирается. Но дело в том, что когда все банки дружно начинают прекращать кредитование, то есть финансирование экономики, то еще неизвестно, что мы увидим в конечном счете в этих итоговых экономических показателях. И самое главное, что потом будет очень довольно трудно понять, что на них больше повлияло. Или вот это вот намерение, так сказать, бойкотировать работу, или вот это вот, так скажем, упорная организованная работа наших банков над тем, чтобы экономику немного притушить, пригасить. Хотя она и без того, в общем-то, не так сильно динамично развивается. Я говорю, что это довольно сложно будет разделить. Но результат будет налицо. У меня есть такое предчувствие. Спадар Сергей, вельмі коротка, калі можна, 3 словы. Вы верыце і ці пагаджаецеся з меркаваннем беларускіх чыноўнікаў, якія сказалі, што у выніку вось усіх гэтых падзеяў апошняга месяца Беларусь страціла беларуская эканоміка каля $500 мільёнаў. Ну, скорее всего, я думаю, что эти $500 миллионов просто Национальный банк, во-первых, потратил на стабилизацию валюты. Есть у меня такие подозрения. Это не утверждение, убеждение, но, по крайней мере, я говорю, статистика нас рассудит вот через 5 дней. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Сергей Жбанаў, эканаміст, быў з намі на сувязі. І ў працяг гэтай эканамічнай тэмы мы выйшлі на вуліцы Віцебскую і запыталіся мясцовых жыхароў, на чым мог бы ашчадзіць дзяржаўны бюджэт, якія выдаткі можна было б скараціць вось у гэтыя няпростыя часы. Іхныя адказы праз хвіліначку. Я на гэтым з вами развітваюся, але заставайцеся з Белсатам, таму што літаральна праз пару хвілінаў, 21 аб'ектыў падсумавання усяго сённяшняга дня. Беражыце сябе і сваіх блізкіх, заставайцеся з Белсатам. На парадах, на разных праздниках, на государственных, на воздушных шарах, которые запускают на пролукашеновских митингах. Ну, естественно, парад в первую очередь. То бок парады не потребные? Ну, он раздут просто лишний и все. Давайте поучимся, где на Западе. 7 человек работают, 17, один учетчик. У нас 3 учетчика и 2 доярки. Я не ведаю, куды мы робім такія вялікія вліванні, каб вот іх спыніць і можна было б сэканоміць. На сацыяльным забеспячэнні адназначна не. Людзі павінны атрымліваць пенсіі, там дапамогу па нараджэнні дзіцяці. На культуре таксама адназначна не. Люди сами разберутся, как жить. Нам не нужно государство, нам нужна анархия. Милиция. На содержание вот этих аппаратов президента, мне кажется, вот можно было бы сэкономить немножко. На силовиках, потому что, как оказалось, свою роль они выполняют не по назначению. Ну, наверное, на силовые структуры, милиция, армия.